Кажуць, калі аднойчы прыедзеш у Друю, то твоё сэрца назаўсёды застанецца тут, і ты абавязкова захочаш сюды яшчэ раз вярнуцца. Мяне завуць Александр, і я краязнаўца гэтага месца. Таксама атрымалася і са мной, што ў 2023 годзе я пераехаў сюды. У горад, якога няма. У горад, які калісьці маў магдыбургскае права, дзе калісьці было звыш за 20 рэлігійных пабудоў, дзе калісьці была вялікая колькасць майстэрн, дзе калісьці можна было прыпыніцца і адпачыць. А сёння гэта невялічкае мястэчка на самым краю нашай краіны. Што ж цікавага ў Друе? Ну, па-першае, гэта, канешне ж, прырода. Горыстыя ландшафты, рэчка. Па-другое, гэта, канешне ж, гісторыя. То, што праходзіла тут, і тое, што засталося сёння тут. Па-трэцяе, гэта нейкая вось такая містычная састаўляючая розных таксама цікавых рэчаў, якія тут праходзілі. Ну і чацвёртае, гэта, канешне ж, тое, дзе яна распаложана. Таму што я стаю зараз, можна сказаць, на самым краю Беларусі. Таму што за ракой ужо Латвія. Там вёсачка, якая завецца Пэдруя. Яна была калісьці прыгарадам Друі. А сёння атрымалася так, што Друя раздзеленая на две часткі мяжой. Большую частку насельніцтва Друі састаўлялі, канешне ж, габрэі. І што цікава, што на гэтым месцы калісьці стаяла вялікая сінагога, якая ўваходзіла ў топ-5 сінагог у Вялікім княстве Літоўскім. На вялік жаль, да сённяшняга дня яна не дайшла, але ўсё ж такі яе былая слава і гісторыі пра яе засталіся. Самае частае пытанне, якое задаюць турысты, гэта як папасці ў той касцёл. На вялік жаль, сёння напрамую не атрымаецца. Калісьці быў паром і лодкі, а сёння толькі праз бліжэйшы пункт пропуска гэта ў раёне Верхнедвінска. Але касцёл ўсё ж такі цікавы, і таксама калісьці адзін з друйскіх касцёлаў. Касцёл Дзевы Марыі, а крышачку ў гэты бок ад яго стаіць Свята-Мікольская праваслаўная царква. Што яшчэ цікава, што ёсць фотаздымак, дзе Владзімір Караткевіч стаіць на беразе Двіны і поет жарабяці насупраць гэтага касцёла. Вы можете паўтарыць гэты фотаздымачак тут. У Друі ёсць свой Стоунхендж. Гэта, канешне ж, старыя габрэйскія могілкі. На вялік жаль, засталіся не ўсе мацэвы. Іх на сённяшні момант 270, але ўсё ж такі ёсць на што паглядзець. Ну і калі вы ведаеце мову тую самую, то ёсць што пачытаць. Менавіта гэтыя мясціны ўпершыню успамінаюцца як Друя ў хроніцы Мацея Страйкоўскага. Пазней тут будуецца царква, якая на вялік жаль не дайшла да нашых дзён, але што цікава, у ёй было сваё друйскае рукапіснае Евангелие, якое зараз захавалася і знаходзіцца ў Расіі. Друя ўпершыню ўспамінаецца ў летапісах у 1386 годзе, але ёсць тут і более старэйшы аб'ект – Барысаў камень. Я думаю, вы ведаеце, што засталося іх у Беларусі няшмат, адзін з іх знаходзіцца ў Полацку каля Сафійскага сабора і, канешне ж, наш. У чым іх асаблівасць? На гэтым камяні выбіты крыж і надпіс «Господі, памазі рабу свайму Барысу». Лічыцца, што ў пачатку 12 стагоддзя полацкі князь Барыс паставіў гэтыя камяні па межах свайго полацкага княства, а знацца, пра Друю тады ўжо ведалі. Друю можна назваць сапраўдным музеем пад адкрытым небам. Чаму? Таму што мы зараз з вамі стаім на месцы, дзе можна вывучаць амаль усе канфесіі, якія калісьці былі ў Беларусі. Крышачку далей за мае спіной была сінагога. Тут мы бачым стараабрадніцкую царкву. А яшчэ адзін цікавы аб'ект схаваўся збоку, але ён увабраў сябе адразу две рэлігіі. Калісьці ён быў уніяцкім, а потым стаў праваслаўным. Гэта рэшткі Петрапаўлаўскай царквы. Сёння засталася толькі калакольня, але гэта яшчэ не ўсё. Там мы б маглі ўбачыць яшчэ два велізарных аб'екты. На гэтым месцы калісьці знаходзілось два рэлігійных аб'екты, якія на вялік жаль не дайшлі да нашых дзён. Вось тут знаходзіўся дамініканскі кляштар, вялікі касцёл, які вельмі нагадвае Святадуху кафедральны праваслаўны нынешні сабор, што знаходзіцца ў Менску. А з гэтага боку знаходзілась званіца ў гонар святога Антонія. Галоўнай архітэктурнай дамінантай Друі з'яўляецца Троіцкі касцёл, які быў пабудаваны ў першай палове 17 стагоддзя. Потым быў перыяд, калі касцёл не працаваў як рэлігійны аб'ект, але сёння ён аднавіўся, і сёння там ёсць рэлігійнае жыццё. Пойдзем паглядзім.
На вялік жаль, у гады Вялікай Айчыннай вайны ў касцёл пападае снарад. І ўсё, што было ўнутры драўлянае, згараюць. Згараюць у тым ліку і велізарны арган, згараюць часткі інтэр'еру, часткі алтару. І доўгі час касцёл стаіць неадноўлены. Сёння касцёл зноўку збірае вернікаў, але як напамін пра тыя самыя падзеі, вось гэты алтар быў астаўлены ў тым выглядзе, у якім быў увесь касцёл да яго аднаўлення. На гэтым месцы было шумна. Тут былі-балі, гралі музыканты, прыязджала вялікая колькасць гасцей, таму што менавіта тут жылі ўладары Друі, сапегі. На вялік жаль, да сённяшняга дня сядзіба не дайшла ў тым стане, у якім яна была. Сёння тут знаходзіцца бальніца, але ж усё ж такі былая слава гэтага месца адчуваецца. Мы зараз з вамі на тэрыторыі былога мужчынскага дабравечнанскага манастыра, пра які мы ведаем ужо 17 стагоддзя. Сёння гэта зноўку і месца існуе як царква. Але быў перыяд, калі гэта месца стаяла ў заняпадзе, но дзякуючы намаганням мясцовага святара і валанцёрскага руху, сёння яно жыве. І сёння тут ёсць нешта унікальнае, чаго вы больш нідзе не ўбачыце. Гэта сапраўдны храм пад адчыненым небам. Яшчэ паўстагоддзя таму назад тут быў звод. Але ён абваліўся. І вось 10 да 20-х гадоў уже нашага стагоддзя тут было ўсё завалена, раслі дрэвы. І вось дзякуючы намаганням якраз валанцёраў гэта месца было расчышчана, і сёння тут, як вы бачыце, ёсць такая прастора. І гэта насамрэч з'яўляецца храмам пад адчыненым небам, таму што тут у летні перыяд праходзяць службы. Акрамя служб тут яшчэ праходзяць нейкія творчыя сустрэчы, канцэрты класічнай, духоўнай музыкі. Таму заўсёды рады. І, канешне ж, адзін з аб'ектаў, які мы не маглі абмінуць, гэта вось гэтыя рэшткі сцяны, зверху на якой знаходзіцца самая вялікая буслянка ў Беларусі. Ну, дабаўлю, што з усіх афіцыйна зафіксаваных, а то зараз хто-небудзь з вас скажа абавязкова, што ў мяне ў бабулі ў вёсцы ёсць яшчэ большая. Дык вось справа ў тым, што яна стаіць на месцы былой броварні. І яшчэ вось у гэтай будове калісьці здымаўся фільм «Вайна пад стрэхамі». Але галоўнае для нас сёння, што для нас, для ўсіх валанцёраў, гэта сімвал таго, што нават на нашых руінах гісторыя, якая засталася тут, магчыма, новае жыццё Друі. Кажуць, што ўсе шляхі вядуць у Рым. Але я лічу, што ўсе шляхі вядуць у Друю. Таму што і калісьці знакаміты зварах у грэкі, і калісьці вузкакалейка, і калісьці многія гістарычныя персанажы бывалі тут, думаю, што і вам стоіць тут апынуцца. Таму чакаем вас!